Свет веселый, яркий аллея, тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Лезь пакліча, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пожарная бяспека з роем. Пожарная бяспека ў школе. Сёння ў нас з'явіўся новы сябар. Вау, круто! Мне падабаецца! Харошенькі! Хто з вас будзе яго карміць? О, я хачу! Я магу, давайте я! О, Чарльз, паклапоцейся пра яго на гэтым тыдні. Я? Дакладна? Угу. Ты любіш жывёл. Упэўнена, ты дасі рады з гадаванцам. Ну як, згодны? Яшчэ пытаеце? Ну пастой крыху! Папаўся! Вой, дай мне патрымаць! Я першы! Перастаньце! Навошта вы здзекуецеся? Чаго? Мы не здзекуемся! Я проста хацеў з ім пагуляць. Я таксама! Давай, паспрабуй ты! Не, я адарваў яму хвост! Некаторыя яшчаркі адкідваюць хвасты, калі адчуваюць пагрозу. О, не! О, гамон! У хвастах захоўваюцца карысныя рэчывы. Для яшчаркі гэта вялікая страта. Я вярну яго дамоў у бяспеку. І каб больш не лезлі. Добра! Прабач, сябрук, хвост адрасце. Я дам табе імя. Ад сёння цябе завуць Фін. Так лепей, Фін. Смачна есці. Написала Пасля сачыненне? школы на футбол? Так! Смачна? Хвост ужо адрос. Цудоўна. Вадзіца скончылася. Я прынясу. Што гэта? Пажар, пажар! Я нічога не рабіў! Гэта не мы! Дзеці, за мной! Што гэта такое? Унізе пажар, стройцеся і ідзіце за мной, зразумела? Добра! Га, Фін! Усе ў парадку. Так, здаецца, усе вучні тут. Стойце, чакайце! Я не бачу Чарльза! Што? Чарльз! Я тут, Фін. Хадзем адсюль. Тут мы не пройдем. Мне уже страшно. Не хвалюйся. Мы выберемся отсюль. Поглядите сюды. Я не могу выйти. Там Чарльз! Ён у класе! Чарльз! Чарльз!
Чарльз! Рой, ён у класе на другім паверсе. Ясно, я иду. Ратуйте нас! Выратуем. Рой! Ну что, готовы? Так, спускаемся. Пожар уже потушили. На счастье, ніхто не потерпел. Ага. Рой, дякую, что выратаваў мяне. Чарльз, так поводиться небяспечна. Калі чуеце трывогу, кідайце ўсё і уцякайце як найхутчэй. Якія б важныя рэчы не былі, не дзейнічайце самі. Слухайце настаўніка і ідзіце ў бяспечнае месца. Калі вы першымі ўбачылі пажар, падымайце трывогу, хавайце нос і рот ад дыму, спускайцеся і выходзьце з будынка. Калі не атрымліваецца ўцячы, падыміцеся на дах і клічце на дапамогу. Ясна, Рой, я запомню. Прабачце, што напужаў вас. Нічога. Затое выратаваў жыццё класнаму гадаванцу. Так, ты выратаваў яго. Гэй, Фін кажа табе дзякуй. Козытна. Шчыра дзякуем Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сяргею Адзянцу, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.